Короткий тизер. Режим – это мертвячина. Это как? Деколонизации, декоммунизации, десоветизации. Стало только горше. Выживание и борьба. Доминируют силовики. Тотализация контроля. Портрет Лукашенко. Метить территорию. Держать страну. Раздражнять режим. Беларусь вода. Беларусь жива. Гэта канал «Жыццё маліннае», па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў. Сёння мы працуем з Вільні, дзе жыве і выкладае Тацяна Шчыцова. Гэта докторка філасофскіх навук і чалавек, які калісьці адказваў у кабінеце Святланы Ціхановскай за адукацыю. Слава Украіне, жыве Беларусь, пачынаем глядзець. Вы напісалі працу, якая называецца «Салідарнасць узрушаных. Эсэ пра беларускую рэвалюцыю». 24-й год выхаду, калі не памыляюся. Так. І фінальная частка прысвечана нацыянальнаму пытанню, прысвечана таму, як наша рэвалюцыя актуалізавала нацыянальнае пытанне нашай нацыянальнай свядомасці. Кароткі тизер. Як яна актывізавала ўсе гэтыя рэчы? Праз салідарнасць, праз тое, што былі актуалізаваны, то бок набылі новае жыццё, новае гістарычнае жыццё. У кантэксце новых гістарычных палітычных падзей набылі новае жыццё нашы культурныя сімвалы. Яны расчынілі, так бы мовіць, новую будучыню для нашай нацыянальнай супольнасці. Яны больш не былі звязаны з такім уяўленнем пра нацыю, якое нарадзілася ў 19 стагоддзі. То бок такі нацыянальна-рамантычны, нацыяналістычны праект. Ёсць такое паняцце этнічны нацыяналізм альбо этнакультурны нацыяналізм. Тое, што адбылося ў 20-м годзе, яно прывяло да такога рэвалюцыйнага зруху у сэнсе, як мы будзем адказваць на пытанне, хто такія мы, і як мы будзем разумець нашу нацыянальную ідэнтычнасць. І тут мы падыходзім да вельмі вялікага пытання, якія былі, ці ёсць уяўленні пра нацыянальную ідэнтычнасць у Беларусі. І мне падаецца, што вось менавіта 20-й год вельмі істотна змяніў стан рэчаў у гэтым пытанні. Гэта тизер, але далей я магу... Вы кажаце, хто такія мы? 2025 год, чэрвень, хто такія мы, беларусы? Хутчэй, як мы ёсць. Так. Бо само пытанне, хто такія мы, яно прадугледжвае, што мы зараз дадзім такое эсэнцыялісцкі адказ. Прабачце за гэты тэрмін. Эсэнцыялісцкі гэта значыць, што мы разумеем ідэнтычнасць як вось некую канкрэтную існасць. То бок мы можам сказаць, вось беларус гэта той, хто такі. І гэта вось значыць на філасофскай мове навуковай эсэнцыялісцкі. То вось ёсць некая сутнасць. Як мы можам вызначыць, што такое стул? Так, можам. Што такое беларус? І мы можам даць нейкі пэўны сет характарыстык. Трэба змяніць парадыгму і запытвацца, як мы ёсць, і тады размаўляць на языке таго, якая наша прастора, якія каштоўнасці мы падзяляем, як мы ўзаемадзейнічаем, на якія прынцыпы мы абапіраемся, калі прымаем рашэння, калі рухаемся разам у нейкім накірунку і гэтак далей. Окей, як мы ёсць? Да. Калі абапірацца на нашы здабыткі 20-го года, а яны, я ўпэўнена, актуальны дасюль, адзін галоўных прынцыпаў гэта прынцып не гвалтоўнасці. То бок для беларусаў вельмі істотна так выбудоўваць стасункі, каб з пашанай і павагай ставіцца да прасторы, да суседа, да супольнасці. І вось гэта я ў кнігі узгадваю вельмі карыснае, каштоўнае слово ў беларускай мове. Шанаваць. Шанаваць, да. Мне падаецца, у гэтым слове, вось яно можа быць такім кодам. То бок вы его нават уводзіце у рускі тэкст, у расійскамоўны тэкст. Так, бо няма аналагу. Чаму? Уважэнне гэта не тое? Гэта лишь частка, адно з вымярэнняў гэтага слова. Шанаваць азначае, што мы менавіта разумеем каштоўнасць жыцця, мы разумеем, што жыццё не толькі ў сэнсе асобы, але і тое, як склалася наша супольнасць, прырода, наша наваколле. То бок мы разумеем каштоўнасць жыцця ў розных вымярэннях і разумеем, што да гэтага трэба ставіцца з павагай і берагчы. Вось гэта
павага і берагчы у слове шанаваць яны не падзелены на два розных накірункі. Наша маральная, можна сказаць, альбо этычная рэвалюцыя, ее можна і так характарызаваць. Яна наогул з чаго і як яна распачалася? Яна распачалася з таго, што проста супольнасць, тысячы грамадзян не змаглі не адказаць на тое, што улады пайшлі на неабгрунтаваны гвалт у дачыненні да суграмадзян, да тых, хто вось жыве побач з табой у тваёй краіне. І рэвалюцыя распачалася вось гэтага досведа шока, звязанага з тым, што беларусы не змаглі больш з гэтым, то бок яны не бачылі магчымым жыць далей з гэтым. Як можна жыць далей з тым, што у тваім жыццёвым свеце улады так паступаюць з грамадзянамі. І вось гэта траўматызаванасць, першапачатковая траўма, яна што ўключала? Яна ўключала, гэта ж перш за ўсё вельмі моцны эфект. Людзі былі шакаваны гэтым гвалтам і на яго адказалі. То бок сама рэвалюцыя распачыналася з таго, што эмацыйнае вымярэнне яго нельга абасобіць ад маральнага. Ну вось, звяртаючыся да нашага шанаваць. То бок гэтае шанаваць, яно цікава і з пункту гледжання філасофскіх дэбатах, і з пункту гледжання таго, што мы намацалі і так экспліцыравалі, то бок вывелі на... Зрабілі зразумелым, відавочным і галоўнае дзейным, эфектыўным, пэўны этычны падмурак нашай супольнасці. Бо тут важна што разумець, што гэтае тое, што запакована ў слове шанаваць, яно же не нарадзілася тут і зараз. Хутчэй справа ў тым, што падзеі 20-го года, яны так зрушылі нашу супольнасць, што вось гэты этычны падмурак, які гістарычна быў уласцівы беларускай супольнасці, ён, так бы мовіць, мабілізаваўся і стаў відавочны, актуалізаваўся, спрацаваў. І мне падаецца, што гэта той падмурак, які тады спрацаваў, але ён расчыніў такую перспектыву, якая дасюль з'яўляецца істотнай для нашага мыслення і для нашых спробаў разумець і нешта пражэктаваць наконт будучыні беларускай супольнасці. Слушайте, давайте паразмаўляем про сённяшні момант. Калі б вы характарызавалі сёння сітуацыю, не ведаю, там філасофскі, як заўгодна, што мы маем у 2025 годзе? Я, мабыць, паспрабую пазначыць спачатку нейкія пэўныя такія пазітыўныя набыткі, якія ёсць і істотны на дадзены момант. Першае, мы ўсё ж такі дасягнулі, і гэта цягнецца з 20-го года, дэлегітымізацыі ўлады Лукашэнкі, яго персанальна. І гэта сапраўды вельмі істотна, і, канешне, тут не толькі 20-й год, але і тое, што потым працягвалася, і высілкі дэмакратычных сілаў, вядомыя рэчы. Па-другое, вельмі істотна, што, нягледзячы на тое, што Беларусь, яна так геаграфічна, беларусы, як нацыя, геаграфічна зараз так падзялілася, то бок у нас ёсць... Беларусь на выездзе і Беларусь на месцы. Да, менавіта так. Але мне падаецца, нам важна асэнсаваць тое, што нас працягвае і трымаць так у фокусе, што нас працягвае аб'ядноўваць. І тут мы можам гаварыць пра тое, што ёсць досвед выжывання, ён розны. Але ўсё ж такі і там размова ідзе пра тое, як беларусы захоўваюць магчымасць захоўваць сабе, прабачце за таўталогію, трымацца, вось такі пэўны досвед трываласці і выжывання у вельмі цяжкіх умовах.
У эміграцыі выжывання гэта адзін досвед, выжыванне ў Беларусі гэта другі досвед, але гэта ўсё ж такі пра выжыванне. Мы разам, як нацыя. Мы выжываем у разных абставінах, і мы можам дзеліцца гэтым досведам. Тут не трэба лічыць, што гэта нешта такое другаснае. Хотелось бы, конечно, делиться позитивным досведом. Ну, что маем. Так, але што я хацела сказаць, што тое, што на рэгулярнай аснове беларусы камунікуюць, дзякуючы тэхналагічным сродкам, беларусы ў эміграцыі, у пастаяннай камунікацыі са сваімі сваякамі ў Беларусі, мне падаецца, гэта вельмі важнае вымярэнне, якае працягвае трымаць нас неяк разам па розныя бакі. Ну, то бок, эміграцыя не такой уж отрезаны ламоць, да? Як эта прапаганда прасоўвае. Канешне, бо мы працягваем камунікацыю, мы працягваем дзяліцца нашым досведам. І вось гэтыя сувязі, сямейныя, сяброўскія, гэта тое, што гэта вельмі істотна. Гэта калі праз біяграфічнае мы дзелімся нашым досведам выжывання. І гэта наш супольны досвед. Потым, калі мы абавязкова будзе магчымасць сустрэцца зноў на радзіме, мы будзем з гэтага рэчышча мы будзем святкаваць тое, што мы змаглі розным чынам выжыць. Ёсць нагода зрабіць невялічкі стоп у прагляданні нашага інтэрв'ю і нагадаць, што наш сайт-праект, які называецца «Заглянне сонца», жыве праз вашу дапамогу. І гэта сапраўды народны праект. Калі вы хочаце далучыцца да каманды супорцераў, усе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. А я, між тым, прапановую вам працягнуць яго глядзець. Общество, в котором доминируют силовики. Что это такое? Это повлияет на то, с какой аргументацией и в какой манере принимаются решения в разных институциях. От вузы, Академии наук тоже здесь, или какие-нибудь архивы. То есть я сейчас привожу примеры, где уже были задействованы представители силовых органов на руководящих постах. Общество, в котором на первый план выходят представители силовых органов, это общество, которое неизбежно будет все в большей степени будет нарастать степень страха. И не только через выступления пропагандистов и какие-то политические официальные речи, но и, опять же, на уровне того, как действует эмоционально, то есть какой резонанс в обществе вызывает милитаристская символика, которая становится характерной для этого типа общественного пространства, то это задает в обществе другой резонанс. Люди начнут больше остерегаться. И вот это повышение степени страха в обществе, оно означает, что будет меняться модель коммуникации во взаимодействии с руководством в разных институциях, в первую очередь в государственных институциях. То есть если мы понимаем, что на руководящих постах в разных институциях находятся силовики, а все-таки вот это милитаристский образ жизни, он характеризуется, собственно, как есть разные субкультуры. Милитаристское пространство, военное пространство, оно, это когда эта субкультура, нормы, социальные нормы этой субкультуры распространяются постепенно на все общество, то, во-первых, это то, что характерно для такого уже профашистского вектора развития общества. И это, конечно, неизбежно ведет к тому, что все живое, метафорически выражаясь, оно вынуждено будет просто замыкаться в себе
и закрываться по пространствам, где можно быть уверенным в доверительности. Ну, то есть живое – это и культура, и какое-то иные формы творчества. Это и, как мне объясняли экономисты, это и доверие среди бизнесменов. То есть, когда доверяешь человеку, что тебе, например, вернут эти деньги. Ну, вы описываете какую-то очень неприятную картину, что перспективы у такого общества, они какие-то строго определенные. И надо понимать, что субкультура вот, военная, я не хочу сейчас априори, да, принизить сам по себе этос военных, но мы сейчас обсуждаем не нейтрально какой-то возможный этос военных, а мы рассматриваем конкретную ситуацию, когда нормы поведения и главные нормы коммуникации, то есть коммуникация в военных среде – это всегда сверху вниз. То есть никаких отклонений там в авторитаризме. То есть если мы берем авторитаризм как таковой, не обязательно автократию, это не синонимы, да? Если в авторитарных системах общественных все-таки возможны какие-то коммуникации коллегиальные. Пример Советского Союза. То есть были партийные заседания и какая-то партийная коммуникация. Когда мы имеем дело с автократией, и более того, с тираническим режимом, то есть у нас тирания в строгом смысле слова. Тирания не как метафора. Тирания в строгом смысле – это когда автократ правит страной без согласия на это, без согласия населения этой страны на его правление. То есть результаты выборов 2020 года это засвидетельствовали. То есть после 2020 мы имеем такой совершенно в строгом смысле тиранический режим. Мы имеем тиранию. И когда к этому добавляется вот эта милитаризация, нормативность военного этоса, она связана с тем, что вот эта логика сверху вниз, она ведет к упрощению, как бы это сказать, культурному и интеллектуальному упрощению социального пространства. Никого не интересуют нюансы. Никого не интересует принятие во внимание каких-то обстоятельств, контекстов, разных институций, разных людей. Всем понятна нормативность вот этого пространства военной культуры. Тот факт, что уже давно, и уже как-то это стало общим местом, что лицей БГУ переименовали в имени Феликса Дзержинского. Да. Какие эмоции у вас вызывает? Это часть милитаризации? Да, здесь много чего упаковано. Конечно, это часть милитаризации, и снова политический символ, и снова, то есть это очень важный такой жест был для режима, для того, чтобы таким образом зафиксировать свою условную победу. Я говорю условную, потому что то, что режим тиранический, означает, что это не победа. То есть режим удерживает, власть удерживает... В самом спортивном значении, да, когда равные борются в равных условиях. И тут же есть еще просто важно понимать, чье имя дано этому заведению. Здесь идет очень четкое такой месседж, и это очень важное, надо сказать, политическое признание режима. То есть он показывает, на каких основаниях строится это государство, и кого он видит историческим преемником и образцом для подражания. То есть много-много лет уже назад мы как-то долго, достаточно интенсивно журналисты комментировали, когда в Беларуси появилась линия Сталина. Вот. А сейчас уже после событий 2020 года то, что лицей, в котором было, да, который отличался таким свободомыслием, и качественным образованием. Да, и качественным образованием. То есть тоже нужно поставить вот сделать это жест присвоения. Пометили, да? Да. Мы присваиваем, мы показываем, что кто в доме хозяин, и одновременно фиксируем, кто наш образец. И в какой
системе координат исторической и политической движется этот режим. В государственных кабинетах, в которых в том числе есть портрет Лукашенко. Вот этот элемент, он для чего вводится? Мы сейчас говорим о том, для чего нужна и как используется политическая символика. Портрет Лукашенко – это политическая символика. Это политический символ. И если этот символ присутствует, то есть распространение, вездесущесть этого символа вот по стране, то есть если мы заходим в любую институцию, в какую-нибудь бухгалтерию, в университет, в кабинет директора магазина, whatever, и везде висит портрет Лукашенко, то это политический символ тотального контроля. Так везде висел портрет Сталина в известный период советской истории. То есть мы таким образом визуально фиксируем вот эту позицию суверена, автократа, то есть абсолютную власть человека, конкретного персонажа. То есть ты приходишь в бухгалтерию и подспудно как-то, вот это он мне платит деньги. Или заходишь там в универ, это вот он меня учит. Или заходишь там в колбасу получать, это колбаса от него, условно говоря, так, если очень упрощать, да? Ну, можно, конечно, так упрощать, это никак не отклоняется от... Основной идеи, да? Да, от основной идеи, но просто власть в значительной степени держится на политических символах и на их присутствии. Вот присутствие этого взгляда суверена в любом месте, куда ты приходишь, оно вносит свой аффективный и эффективный вклад в то, чтобы, как это сказать, держать, да, вот, держать пространство. То есть для этого весь Минск и, как я понимаю, большинство белорусских городов утыканы красно-зелеными флагами? Безусловно. После того, что тоже еще одно возможное название для нашей революции БЧБ, да? То есть, очевидно, были вот оранжевые революции, тюльпановые, разные. Вот белорусскую революцию... Бело-красно-белая. Да, БЧБ, безусловно. И в этом плане это как расставлять метить территорию. Да, то есть власть размечает территорию, над которой она держит контроль. Атрымалася так, што калі мы параўноўваем 20 і 25 год, то мы разумеем, што ў прынцыпе на фоне, на тле просто зусім іншы свет, якому просто вельмі кажучы не да нас. І ў гэтай сітуацыі хочацца запытаць, ці беларусы хаця бы у нуль выйшлі, ці стала сапраўды гожай, таму што ёсць фракцыя беларускіх інтэлектуалаў, якія лічаць, што сапраўды 20 год гэта было зусім не абавязкова, і праз яго стала толькі горш. Не, ну я, конечно, не похожуся с тэзай, што праз 20 год стала горш, таму што 20 гэта гістарычная падзея ў гісторыі жыцці беларусаў як нацыі і, мабыць, нават галоўная падзея. Ну, у меня есть сумнеў, што гэта такі наогул адпаведны падыход да сітуацыі. Што значыць выйшлі нуль, выйшлі там альбо мінус, альбо плюс. Не, ну гістарычны працэс гэта все прыўкрасна. Калі б мы сидзелі з вами в 2060 годзе, пра 20 год было бы размаўляць просто неверагодна. Але мы разумеем, што гэта 5 гадоў яны звязаны з пакутамі, з траўмамі і з правакацыяй вось гэтай самай трываласці. Вельмі здорово, канешне, выжываць, і мы малайцы, мы добра выжываем, але колькі ўсяго кепскага было, колькі ўсяго чорнага было. Ну так гістарычны працэс. І контррэвалюцыя была супер жорсткай таксама. Так, але нельга, просто я не згодна, што калі мы абмяркоўваем гісторыю Беларусі і сучасную гісторыю, калі я гавару гістарычны працэс, гэта не значыць, што гэта толькі пра пазітыўнае. Просто калі мы гаварым, што вось адбыла гэта падзея з вялікай літары, падзея, якая змяніла нашу грамадства, таму што, ну вось адна з маіх ключавых тэзаў у кнізе, да, што чаму абгрунтавана ўжываць слова рэвалюцыя, таму што праз падзеі 20-го года з'явіўся новы калектыўны палітычны суб'ект, якога не было да гэтага. І з'яўленне гэтага новага калектыўнага палітычнага суб'екта, то бок прадэмакратычнай супольнасці,
якая показала, што здольна да салідарнасці, салідарных дзеянняў і здольна адстойваць негвалтоўна сваё бачанне і адстойваць неабходнасць тых зменаў у нашай краіне, якія матывуюцца агульнымі каштоўнасцямі і агульным благам. То бок у беларусаў, як у супольнасці, як у палітычнай супольнасці з'явілася досвед таго, што яны разам адстойваюць і змагаюцца дзеля агульнага блага. Такога не было. Канешне, былі розныя змагары і у гісторыі Беларусі, але я маю на ўвазе маштаб, так? Маштаб і працягласць гэтага пратэсту. Гэта просто показала, ну вось я магу толькі паўтарыць зноў, што нарадзілася новая палітычная супольнасць. Так гэтая супольнасць цяпер, ну вось мы з вами сидзім у Вільні, яна за кратамі, яна у эміграцыі. Што Беларусі з гэтага? Гэта Я, конечно, разумею, што это не філасофская характарыстыка, але тым не менш, калі апускаць гэта на ўзровень побытавы, ці стала нам лепей, мне падаецца, пытанне істотнае. Ну, такія гістарычныя выклікі нельга рэдуцыраваць да вось такіх, ну, такой зусім наўпроставай прагматыкі. Бо, канешне, нам трэба, што мы можам, што важна было б у нашай сітуацыі, у якой мы зараз знаходзімся. Сапраўды асэнсаваць, што мы разам з іншымі еўрапейскімі краінамі, дарэчы, то бок тут не трэба неяк нас ізаляваць, абасабляць ад агульнаеўрапейскага кантэксту, бо мы частка гэтага кантэксту. Вайна ў Украіне тычыцца Беларусь. Тое, што адбываецца з Беларусью, тычыцца раскладу з пытаннямі бяспекі, не толькі еўразвязу, а наогул еўрапейскага кантыненту. То бок тое, што адбываецца з Беларусью, з'яўляецца часткай таго, што адбываецца і што адбудзецца, і якая будучыня чакае наогул Еўропу як кантынент. Вось гэта нам трэба асэнсаваць. Зразумела, што ў нас ёсць пласт свайго траўматычнага досведу і ёсць зараз на зямлі, так бы мовіць, сітуацыя, калі рэжым у краіне самой трымае жорсткі кантроль над тым, што адбываецца ў краіне, дзякуючы падтрымцы Пуціна. Зноў-такі аб гэтым нельга забываць. Гэта вельмі істотна. То бок ёсць вось гэтая парачка аўтакратаў, якія трымаюць кантроль над тым, што адбываецца ў нашай краіне. Але адначасова ёсць патэнцыял, такая добрая воля і пэўныя магчымасці праяўленыя, да? То бок ёсць патэнцыял, які быў засведчаны 2020 годам. Ёсць салідарнасць на баку прадэмакратычнай беларускай супольнасці. Канешне, сітуацыя гістарычна, палітычна, маральна неверагодна складаная. У гэтай сітуацыі мы павінны разумець, што мы частка Еўропы. Нам трэба рухацца разам і выказваць сваё меркаванне, удзельнічаць у дыскусіях палітычных, навуковых, культурных, карацей, працягваць быць часткай Еўропы, наколькі і для людзей, якія знаходзяцца ў эміграцыі, у іх зараз зашмат больш магчымасцяў, чым у тых, хто жыве ў самой Беларусі, прасоўваць перспектыву, бачанне Беларусі. І тут я хочу адзін момант падкрэсліць. Сёння вельмі істотна, і вось і ў гэтым таксама змянілася сітуацыя. Калі, то бок, што менавіта трэба прасоўваць у еўрапейскім і глобальным кантэксце. Мне падаецца, усім нам з розным досведам, з рознай нашай прафесійнымі ангажаванасцю, кваліфікацыяй, трэба зразумець, што у адрозненні ад сітуацыі 20-го, 21-го, ну і часткова 22-го года, зараз акцэнт трэба рабіць не на тым, каб прасоўваць беларускую павестку,
Ну, то бок, я крыху зараз буду утрыраваць, прабачце, каго это будзе неяк там траўматызаваць. Ну, такая, калі... Ну, вось мы, Беларусь, такая маленькая краіна, і мы пакутуем, вось тут ёсць два аўтакраты, і у нас, і нам трэба дапамога. Дапамагайце нам фінансава і яшчэ, то бок, вось гэта не тое, што яно зусім не рэлевантна. Але сёння такі час выпрабаванняў і выклікаў для ўсёй Еўропы, калі было б істотна, каб голас беларусаў гучаў не толькі ў сэнсе «падтрымайце нас», а гучаў у сэнсе прасоўвання нашага бачання таго, што адбываецца з Еўропай, як Еўропа удзельнічае і укладаецца ў вырашэнне вось гэтых глобальных выклікаў. І ў гэтым сэнсе, ну, мне падаецца, што у нас ёсць пэўны культурны, інтэлектуальны, навуковы, экспертны рэсурс, каб удзельнічаць у такіх абмеркаваннях. Я понимаю, что вы сейчас профессионально этим не занимаетесь, но у вас был долгий период, когда вы анализировали белорусское образование. Ну, я так понимаю, что какие-то мысли остались. Вы не специалист, безусловно, в психиатрии и в психологии стареющих диктаторов, но объясните мне, пожалуйста, почему в Республике Беларусь практически не осталось частных приватных школ? Закрытие частных школ – это элемент системной зачистки социального пространства Беларуси от всех форм институциональной, там, коллективных какой-то жизни, инициатив, любых проектов, которые не находятся в прямом подчинении у государства. Любая приватная инициатива, это например, частные школы, такие, например, как частные школы, в глазах режима представляют угрозу потому, что находятся вне зоны прямого контроля государства. Поэтому в Беларуси свели на ноль фактически институты гражданского общества. Ну, то есть, конечно, какие-то остались элементы, но они уже настолько, сказать, безобидные, да, или... То есть государство накрывает колпаком контроля всю страну. Смысл в этом? Да, это тотализация контроля. И здесь, конечно, надо добавить, что то есть это общая рамка. Я согласна с тем, что белорусское государство сейчас приближается, или, может быть, уже можно говорить о том, что его определять как неототалитарное, потому что сделано уже очень много, принято очень много решений и сделано много шагов для того, чтобы увеличить градус тотального контроля в обществе. Здесь надо, вот к этой рамке нужно добавить еще и то, что речь идет об образовании. То есть тотальный контроль в сфере образования, в сфере выстраивания отношений с подрастающим поколением, с детьми, и контроля над тем, как их воспитывают, какой патриотизм им закладывают в головы. Конечно, это является для государства первым приоритетом. Давайте я вам в очередной раз за сегодня испорчу настроение. Давай. А какие задачи у лукашенковского образования? Задача одна. Какая? Чтобы поколение, которое закончит школу, было лояльным. И чтобы это задача такая минимум или задача такого, или среднего уровня. А следующая задача, чтобы среди этих лояльных обязательно также были выкованы и те, которые будут с энтузиазмом вкладывать свой талант, молодежный драйв, свою энергию, свои силы, вкладывать в поддержку, воспроизводство этого режима. Угу. Да. Идеальный молодой человек / девушка по Лукашенко. Это как? Можете описать? И я не думаю, что этот портрет, он хоть сколь-либо детализирован для Лукашенко, если, конечно,
не считать его склонности к тому, чтобы быть окруженным симпатичными молодыми девушками. То есть эта тема, да, это отдельная тема. Что касается такого портрета выпускника, то идеальный выпускник – это лояльный выпускник. Никакой детализации здесь не требуется. А лучше всего идеальный – это не просто… Да, лояльный – это стандарт. А идеальный выпускник – это… Песчаной карьеры. Это именно, это выпускник, который любит монарха. Да. Давайте вернемся к теме, которую вы подняли. Лукашенко и оточение, как-то окружение из молодых, красивых девушек. Это что? Ну, это проявление того, что авторитарный режим – это также и вот не просто авторитарный, вот это автаркия, да, это также и патриархатный режим. То есть здесь у нас пересечение двух очень важных тем. Каким образом тот тип власти и тот тип политического режима, который закрепился в Беларуси, каким образом он связан также с системным подчиненным положением женщины как гражданки в обществе. Вот, то есть это сцеплено, системно, и режим Лукашенко в этом плане просто образцовый пример для… можно в учебнике изучать, как это работает. У меня вопрос про взаимодействие учителей с государством. Лукашенко говорит что учителям на каком-то там очередном своем собрании, что мы должны удержать страну. Чего он от них хочет? Что он имеет в виду? Он хочет, чтобы учителя ему обеспечили лояльных учеников, выпускников. Есть воспринимают учителей, как пособников режима. Люди, которые фальсифицируют выборы. Что делать вот с этим стереотипом? И как его менять? Ну, в идеальной, безусловно, ситуации, потому что сейчас вряд ли что-то изменится. Мы знаем, что, да, выборы проводили в школах, и очень известна, конечно, эта практика, опять же, с советских времен. Еще одна важная практика, унаследованная режимом, то, что для выборной участки, как правило, или очень часто, располагают в школах. Кто-то может сказать, что это прагматически удобно, но это и с точки зрения устройства власти, это не только удобно, но это еще и эффективно. Потому что таким образом… Зависимые от вас люди обеспечат вам нужды. Да, таким образом режим делает школу соучастницей этих процессов. А учитывая подчиненный статус школы в авторитарном режиме, то есть мы сейчас рассматриваем, тут очень важно переключиться с измерения персонального, такого личного, на структурное. Для того, чтобы понимать, почему происходят некоторые вещи, важно переходить с уровня личных претензий сначала обращаться к анализу того, как устроено это общество. Я не хочу таким образом снять вопрос об ответственности, нет, но все сложнее. И возвращаясь к тому, как устроено общество, в Беларуси, в лукашенковской Беларуси после советских времен, школа как социальный институт занимает такое подчиненное положение в этом режиме, и она, и находясь в этом, то есть так, будучи так позиционирована, конечно, школы оказываются вот в рамках выборной кампании, я уже сказала, соучастниками этого процесса, и какие-то кадры школьные, учителя, руководство становятся частью избирательных этих комиссий, которые… То есть, во-первых, это было навязано системно режимом. Ну, а дальше мы понимаем, что были в 2020 году, были достаточно много, нужно сказать, к чести многих учительниц или там руководства школы, что были прецеденты, когда отказывались фальсифицировать, но это не было повсеместно. Да, не было повсеместно. Но это к тому, что, насколько я понял, у вас нету четкого ответа на вопрос, должна ли проводиться иллюстрация среди учителей, которые работают в 2020-м, да? И, в принципе, каким образом она должна производиться? У меня есть свое
свое видение такое предварительное, вот этот вопрос иллюстрации, мне кажется, это касается и системы школьного образования, и университетов. Я думаю, что можно быть более или менее уверенными только в одном случае. Когда, может быть, когда через суд будет доказано, что человек прямо содействовал проведению репрессий. Вот это наказуемое. Уволенные учителя и так далее и тому подобное, да? Да. Когда, или там, предоставление информации. Мы знаем, что в БГУ преподаватели, сотрудники университета некоторые сами отправляли информацию относительно своих студентов или преподавателей. Вот. То есть если это... Очень важно, чтобы это был юридический процесс, чтобы все было по закону, но вот точно можно говорить только вот о таких кейсах. Вот. А другие такие практики, которые выглядят неприглядно и в которых были вовлечены учителя или там, в университетах свои какие-то прецеденты, это более сложные ситуации. Я чув ад ваших студэнтаў, што вы шануеце і паважаеце тэкст Абдзіраловіча пра адвечным шляхам. Да. Чаму? Вельмі істотны і унікальны. Вось, я скажу, унікальны тэкст. Унікальны чым? Тым, што Абдзіраловіч пражыў вельмі кароткае жыццё. То бок ён памёр там у 20 з чымсьці, зусім маладым. То бок гэта тэкст вельмі маладога чалавека, па сутнасці, так? Да. І улічваючы, што ён не быў чалавекам акадэмічнага і такой вот супольнасці, такога, я бы сказаць, так бы мовіць... Не прафесор, не доктар навукаў. Ён не быў з акадэмічнага асяродку, так, але проста ён... вось сапраўды з'яўленне гэтага тэкста, яно было вось такім чымсьці унікальным. Чаму? Таму што у гэтым тэксце вельмі добра уражвае, як там так вельмі дасканала, сістэмна сфармулявана пазіцыяванне Беларусі, беларусаў, вось у тым, у адпаведным гістарычным, палітычным, культурным кантэксце. Што-небудзь змянілася за стагоддзі? Змянілася. Змянілася менавіта геапалітычнае і геакультурнае пазіцыяванне Беларусі. Мне падаецца дасюль рэлевантным і вельмі прадуктыўным яго філасофскі ўнёсак. Ён там асэнсоўвае такую метафору, міф, дарэчы, ілючайся формы. Вось. І ён робіць з гэтай ілючайся формы сапраўдны філасофскі канцэпт. Беларусь – вода. Да, і такая суб'ектнасць, якая сцвярджае, ажыццяўляецца праз трываласць, гнуткасць і крэатыўнасць. І гэты тып суб'ектнасці супрацьпастаўляецца іншаму тыпу суб'ектнасці. Якому? А вось нашыя суседзі ў той час. Гэта адна імперыя, Расія, і другая імперыя, на той час Польша. То бок ён прапанаваў вось праз гэтую метафору, канцэпт ілючайся формы, альтэрнатыўную форму суб'ектнасці. То бок ён бачыў беларусаў з пункту гледжання альтэрнатыўнай формы суб'ектнасці. І гэта мне падаецца вельмі актуальным, рэлевантным дасюль. Што мне падаецца праблематычным і патрабуе перагляду з улікам нашай сённяшняй сітуацыі, гэта менавіта тое, як Абдзіраловіч пазіцыянаваў беларусаў у тэрмінах геапалітычных. Я уже сказала, як пазіцыянаваў, гэта ён... Ахвяра двух імперыяў. Мы паміж дзвюмя імперыямі, і трэба неяк, не гледзячы на вось гэты падаўлены такі статус, трэба ўсё ж такі асэнсаваць, што ў нас ёсць свая суб'ектнасць, іншая, але яна ў нас ёсць, трэба яе развіваць,
і ён верыў вось у гэты крэатыўны патэнцыял беларускай нацыі. І як чалавек здольны да філасофскіх канцэптуалізацый мог гэта сфармуляваць, то бок даць падмурак для гэтага, закласці базу. Што не так з геапалітычным пазіцыянаваннем? Калі мы вяртаемся да таго, што мы крыху раней абмяркоўвалі, сёння мне падаецца контрпрадуктыўным глядзець на Беларусь вось у тэрмінах гэтага таго памежнага стану, якое было кропкай адліку для Абдзіраловіча. Мы з'яўляемся часткай вельмі складаных працэсаў, у якіх Беларусь павінна рухацца, продэмакратычная Беларусь, зразумела, павінна рухацца, пазіцыянаваць сябе, выказваць сябе як частка еўрапейскага кантыненту, еўрапейскай прасторы. Гэта значыць, нам трэба выйсці за рамкі вось той мадэлі, якая, дарэчы, і пасля Абдзіраловіча была доўгі час папулярна, і нават ужо ў постсавецкай Беларусі сярод беларускіх інтэлектуалаў прапаноўваліся такія новыя інтэрпрэтацыі вось гэтай памежнасці паміж вымярэннем усходнім Расія і заходнім. То бок вы хочаце сказаць про тое, што трэба зрабіць выбар ужо? Потому что, ёсць ідэя, што ў выніку этот экзістэнцыйны выбар, з якім мы жывем, ці то это расійская прапанова, ці то гэта захадная прапанова, і есть наша асноўная беда. Такі выбар трэба зрабіць, але я думаю, што пачынаць трэба, каб людзі асэнсавалі неабходнасць такога выбару. Бо я вельмі добра разумею, што ёсць шмат беларусаў, нават тых, якія прытрымліваюцца дэмакратычных каштоўнасцяў, якія не адчуваюць сябе утульна праз вось гэту альбо гэту дыхатамію, калі іх ставяць дыскурсіўна, праз дыскурс, ставіць у пазіцыю, выбірайце паміж Захадам і Расіяй. Мы знаходзімся ў пасткі наратыва, які склаўся яшчэ падчас доўгага перыяду халоднай вайны. І я сама належу да савецкага пакалення. Я нарадзілася ў савецкі час, і я вельмі добра разумею, што вельмі шмат для вялікай колькасці беларусаў падсвядома закладзены вось гэты канфрантацыя, якая між Захадам і Усходам. Савецкі Саюз і Захад. Якая моя тэза, Нікіта? Каб беларусы асэнсавалі, што ім трэба выбіраць, рабіць, як кажуць у палітычнай мовы зараз, еўрапейскі выбар. Еўрапейскі выбар трэба пачынаць з пераасэнсавання культурнага пазіцыянавання Беларусі у еўрапейскім кантэксце. І тут вельмі істотны з'яўляецца тое, што адбываецца зараз у акадэмічным полі, у акадэмічных колах, не толькі ў Еўропе, але і значна больш глобальна па-за межамі еўразвязу і фіксавання на глобальным захадзе. Я маю на ўвазе пераасэнсаванне таго вельмі звыклага для нас разумення Еўропы ў тэрмінах заходняя Еўропа, усходняя Еўропа. Пасля таго, як распачалася вайна Расіі, паўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны у 22-м годзе, вельмі актывізаваўся і стаў развівацца, набыў новае, так бы мовіць, жыццё, праблематыка дэкаланізацыі. Як нас гэта тычыцца? Тычыцца напрямую, наўпрост, да? Чаму гэта вайна запусціла вось аднаўленне павесткі дэкаланізацыі ў нашым рэгіёне? Таму што гэта вайна паказала, што пуцінскі, расійскі палітычны рэжым
ён мае амбіцыі трываць і далей кантроль над гэтым постсавецкай тэрыторыі і мае амбіцыі узмацніць праз тэрыторыі, праз кантроль над Украінай і Беларусю, узмацніць успрыняцце і палітычныя магчымасці Расіі менавіта як імперыі. Ну і дзякуючы перадачам Цімохія Кудовіча і вашым таксама, Мікіта, я думаю, што ўжо шмат беларусаў ведаюць гістарычную перспектыву, якая паказвае, што вось гэтая тэма дэкаланізацыі, яна тычыцца вельмі балюча не толькі ўкраіну, але вельмі востра тычыцца і Беларусь. І зараз, калі распачалася вось гэта дыскусія наконт неабходнасці дэкаланізацыі, дэкамунізацыі, дэсаветызацыі Украіны і Беларусі, у больш шырокім кантэксце гэта з'яўляецца часткай таксама пераасэнсавання, пазіцыявання геакультурнае і геапалітычнае нашых краін у Еўропе. То бок як гэта можа быць, што мы не ведаю, не постсавецкая нейкая краіна, што мы не ўсходняя Еўропа, а частка гэтай Еўропы ці як? Менавіта так. Вось гэтыя пазначэнні захад, усход, яны зараз крытычна пераглядаюцца, дэканструююцца, таму што паказваецца, што яны звязаны, перш за ўсё, гэта вынік, пэўны вынік ідэалагічнага супрацьстаяння часоў халоднай вайны. Адначасова гэта вынік таго, што сам канцэпт усходняй Еўропы узнік менавіта ў часы Канта, асветніцтва, калі фармавалася самасвядомасць заходняй Еўропы як свабоднага міру, усходняя Еўропа разумелася як такія тэрыторыі, на якія не распаўсюджваецца вось гэтыя канцэпты аўтаноміі, рацыянальнасці. То бок гэта была як усходняя Еўропа пазначаліся тэрыторыі па-за межамі цывілізаванасці ў сэнсе вось гэтага еўропацэнтрычнага наратыва. Так, да. Вось, то бок ёсць вось адзін кантэкст. Ну, вы бачыце, наколькі складана, наколькі шмат пластоў у гэтай праблематыкі. Можна я яшчэ пра адзін пласт запытаю? Вось мы з пацанамі накідалі. Глядзіце, сучасны беларус, дзве мовы, расійская і беларуская. Два правапісы, нават беларускай мовы. То бок ёсць лацінка, менш распаўсюджаная, ёсць беларуская мова. Ёсць Трашкевіца, ёсць Таркамаўка, ўжо таксама вельмі шмат слаёў. Адзін беларус, дзве арганізацыі, ну, стандартна, у нас нават в эміграцыі, Белпол, Байпол і гэтак далей. Два прэзідэнты, па сутнасці, зараз Беларусь жыве так. Ад усяго, вот што это, я не ведаю, дуалізм ці што, гэта кепска ці не? Гэта не плохо, не хорошо. Гэта ніяк, но это не дазваляе сябе сфармуляваць. Гэта адметная, структурная характарыстыка, якая склалася і якая адметная для беларускай прасторы, беларускай нацыі. Хаця мы можам гэту дуальнасць адсачыць і да тых часоў, калі этнонім Беларусь яшчэ не замацаваўся для нашай прасторы як ідэнтыфікуючы. Я правильно разумею, што вы проста прапаноўваеце ўспрымаць гэта як опцыю па змаўчанні, што гэта вот ёсць наша вось такая, ну, дуалізм наш. То, як развівалася гісторыя і культура продкаў сучасных беларусаў і потым беларусаў, ёй уласціва пэўная дыялектычнасць. То бок есть такая структурная дыялектыка, якая заўсёды на розных этапах развіцця нашага грамадства праяўлялася ўрэшце праз тое, што ўсё ж такі праяўлялася розным чынам, але што я хочу сказаць, што яна заўсёды стварала пэўны вось такі дыялектычны кантэкст, у якім беларусы былі вымушаны так ці інакш прымаць пэўныя палітычныя альбо культурныя рашэнні. Самы такі драматычны, мабыць, этап – гэта пачатак 20-го стагоддзя, калі ў кантэксце
актыўнага прасоўвання нацыянальна арыентаванага дыскурсу, такого пад'ёма пэўнага, ўсё ж такі гістарычна так адбылося, што беларусы прынялі як палітычную рамку для сябе менавіта тое, што прапаноўвала бальшавіцкая, вось гэта камуністычная бальшавіцкая ўлада. Мы ведаем, наколькі тут былі складаныя працэсы у Беларусі. Вайна, нямецкая акупацыя, складаныя стасункі паміж прадстаўнікамі актывістамі тагачаснымі і інтэлектуаламі, носьбітамі гэтай нацыянальнай ідэі, частка ў Менску, частка ў Вільні, яшчэ дзесьці. То бок вельмі складаны кантэкст, і ў гэтым кантэксце таксама у ім шмат вымярэнняў, і моўныя, і культурныя. І ў гэтым кантэксце, ўрэшце рэшт, палітычна склалася так, што Беларусь сталася часткай, стала рэспублікай у межах гэтай новай савецкай дзяржавы. Вось, то бок, што мы бачым? Мы бачым, я бы тут разводзіла вось гэтую структурную дыялектычнасць з тым, якія рашэнні, урэшце рэшт, прымаюцца у пэўным кантэксце. Тое ж самае можна з пункту гледжання вось гэтай структурнай дыялектычнасці можна паглядзець і на тое, як, напрыклад, склалася так, што абралі Лукашэнку прэзідэнтам у першы раз. Таксама нельга ускладаць віну за гэтае рашэнне на вялікую частку беларусаў, якія тады прагаласавалі менавіта такім чынам за Лукашэнку, таму што калі мы прымаем, разглядаем таксама, прымаем улік, улічваем вялікую колькасць структурных фактараў, мы тады разумеем, што нельга вось так наўпрост падыходзіць да чалавека, якой тыкаць па яго пальцам і гаварыць: вось ты прагаласаваў тады за Лукашэнку, і ты вось зараз персанальна за гэта адказны. Я разумею, што гэта такі вельмі, вельмі спрошчаны і таму, і менавіта таму вельмі папулярны такі захад, і мы з ім часта сутыкаемся. Таксама, што, мне кажется, адзін з істотных выклікаў і такіх пэўных задачаў для сучасных беларусаў — гэта сапраўды імкнуцца разумець сітуацыю ў яе складанасці. То бок наша сітуацыя зараз вельмі складаная праз вельмі вялікую колькасць розных элементаў, і не трэба спяшацца даваць вось такія лінейныя адказы, вось прычына, вось наступства, таму што зараз гэта зусім не працуе. І не працуе з Беларусю яшчэ таму, што сапраўды Беларусь мае вельмі гістарычна, мае вельмі складаны вось гэты культурны бэкграунд. Тое, як развівалася наша культурная прастора, гэта вельмі цікавы прадмет для даследавання. І не толькі... То бок гэта не наша праблема, гэта наша адметнасць. Тое, што ў нас вось ёсць гэты дуалізм і гэта дыхатомія. Да, і нам трэба гэта вывучаць, асэнсоўваць і рабіць пэўныя высілкі, каб больш арыентавацца ў тым складаным кантэксце, з якім мы знаходзімся, каб прымаць пэўныя рашэнні. Колькі яшчэ чакаць? Не трэба чакаць. Не трэба чакаць. Наша супольнасць — гэта наша дасягненне. Сітуацыя, з якой мы змагаемся, яна праблемная не толькі для нас. Трэба пра гэта памятаць. У нас ёсць траўмы, у многіх супольнасцяў ёсць траўмы. Мы частка еўрапейскага
еўрапейскай культуры і разам з іншымі еўрапейскімі супольнасцямі на розных узроўнях нам трэба разам абмяркоўваць, прымаць рашэнні і спрыяць таму, каб сітуацыя змянялася. Чакаць не трэба. Надоело чакаць, хопіць чакаць. Ну вось, а што рабіць, калі чаканне дастала? Рухацца ў сваёй прафесійнай сферы. Рухацца ў камунікацыі і ўзаемадзеянні са сваёй супольнасцю не толькі бліжэйшай. Я зараз пра беларускую супольнасць, але гэта наша таксама, гэта вялікае унікальнае дасягненне таксама. Вось гэта транснацыянальнае вымярэнне беларускай супольнасці. Ёсць нават навуковыя артыкулы, дзе ўжываецца гэта. Зноў-такі, гэта зараз не мая фантазія, гэта ўжо такі навуковае вызначэнне не беларускімі навукоўцамі зробленае. То бок, вось гэтае існаванне транснацыянальнай беларускай, ну, можна сказаць, глобальнай, транснацыянальнай беларускай супольнасці, гэта нешта, гэта наша моц, гэта наша зброя, калі хочаце. Але ні ў коім разе не замыкацца, каб не адбывалася такого фармавання беларускіх гета. Бо ёсць такая бяспека. Да. Абавязкова, калі вы ў Літве, альбо калі вы ў Польшы, конечно, перш за ўсё, гэта такая, звяртаюся да тых, хто такі адчувае ў сябе гэты драйв, запускаць праекты, якія бадуюцца на супрацоўніцтве. Беларуска-польская, беларуска-польска-нямецкая, беларуска-украінская, карацей, супрацоўнічаць, выходзіць ва еўрапейскі кантэкст не як асобная адзінка. Мы беларусы, паглядзіце на нас. А як частка гэтага працэсу? Не. Будаваць кааліцыі, але не толькі у сваёй прасторы, бо у нас гэта фраза асацыюецца з будаваць кааліцыі, ну, палітычная, але будаваць кааперацыю рознага кшталту у еўрапейскім кантэксце. І гэта будзе, калі выказванне, меседжы, пазіцыя беларускіх дзеячоў, палітыкаў, культуры, навукоўцаў будзе гучаць на міжнародных пляцоўках, гэта будзе вельмі раздражняць рэжым, і гэта будзе вельмі добрая падтрымка, маральная, канешне, але ўсё ж такі маральная, культурная падтрымка для беларусаў у краіне. А ім што рабіць, доктар? Вялікае пытанне. Окей, з эміграцыяй разабраліся. Што з беларусамі на матэрыку? Што вы параілі? Вот вы сваім сябрам, я не ведаю, з кем-то вы ж тэлефаноўваецеся. Што вы ім раіце? Ну, па-першае, я захапляюся тым, як ім удаецца... Сябе не страціць, так? Сябе не страціць і нават ствараць такое міні-асяроддзе. Я нават калі... Я баюся называць імёны, проста каб не прыцягнуць увагу дрэнных людзей. Але нават праз фэйсбучык шмат людзей, якія ў Беларусі, ну, проста... адбываюцца вельмі каштоўныя культурніцкія івенты. Ёсць пляцоўкі для такіх культурніцкіх выказванняў. Хачу зрабіць акцэнт на слове культурніцкі. Канешне, не трэба чакаць нейкіх палітычных заяваў зараз ад Беларусі. Я не выключаю, што зараз у Беларусі ёсць нейкая падполье, мабыць, яно і ёсць. Тое, што былі вось гэтыя рэйкавыя, сведчыць аб тым, што там таксама ёсць патэнцыял, бо гэта ж групоўкі, гэта ж не адзінкі. То бок патэнцыял такога лакальнага групавання, ён таксама застаецца. Але мы не можам гэтага не прызываць, заклікаць да гэтага. Вось, ну, але як мінімум, то, пра што можна гаварыць адкрыта, і што адбываецца, і што сведчыць аб тым, што Беларусь жыва. Бо рэжым гэта мертвячына, яна памрэ. Гэта інакш проста не можа быць. А Беларусь будзе жыць. Даставайце, доктар, сваіх Дэкартаў, Абдзіраловічай і Кантаў. Галоўнае пытанне. Жыццё маліны? Мікіта, жыццё часам маліна, але не заўсёды. Ну, для вас жыццё што? Як вы ўспрымаеце? Ох, пасля 20-га жыццё з большага... Бо яно ж мяняецца, да? Галоўная метафара
Две метафоры пасля 20-го – гэта выжыванне і барацьба. Настаў час для падзякаў. Вялікі дзякуй арганізатарам прасторы «Золак», віленскай прасторы «Золак», які пусцілі нас паздымацца. Вялікі дзякуй таксама вам за прагляд. Таксама вялікі дзякуй, калі вы данаціце нам, а калі хочаце далучыцца, дарэчы, да каманды нашых супорцераў, дык все адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. Слава Украіне, жыве Беларусь, разыходзімся.